Прывітанне, сябры! Наш чарговы выпуск з цыклу «Пра гэта вам не раскажуць у школе» мы прысвячаем па-па-пам беларускай музыцы. Што прыходзіць у галаву? Цымбалы, касіўязь канюшыну. Мы падрыхтавалі для вас касмічны мікс, ланцужок з розных імёнаў і падзеяў і пунктаў на глобусе, які ахопіць цэлае стагоддзе. Бо ў беларускай музыцы ўсё ўзаемазвязана і не менш узаеманатхняльна. Гарантую, што некаторыя рэчы вы пачуеце ўпершыню, а некаторыя эксклюзіўныя рэчы увогуле ўпершыню пабачаць свет у нашым відэа. Пачнем з зялёнага штраля. Казачная назва. Гэтак 100 гадоў таму у блізкай да нас Вільні звалася кавярня на вуліцы не менш за нас блізкага Адама Міцкевіча. Агулам браты Штралі трымалі ў Вільні 3 цукерні – белы, чырвоны і зялёны штраль. У зялёным штралі любілі збірацца творцы, добра вам вядомыя з урокаў белліту. Купала, мядзёлка, гарэцкі, буйло, бядуля – самы бамонт. Не абыходзілі кавярню бокам і кампазітары. Да прыкладу, Канстанцін Галкоўскі, які ўпершыню паклаў на музыку вершы многіх нашых паэтаў. Акурат наведнікаў гэткага чароўнага зялёнага месцейка. А вось і выдатны ўзор – маладая Беларусь. Незабыўны голас, праўда? Прычым чулі яго як і ў харбінскай оперы ў Кітаі, так і ў міланскім Ла-Скала. Значную частку рэпертуару Міхала Забейды-Суміцкага ўсё жыццё займалі апрацоўкі беларускіх народных песень. На сваіх канцэртах і кружэлках спявак мог сумяшчаць родныя спевы з бацькаўшчыны з гішпанскімі кансонамі або опернымі арыямі. Колькасць моваў, якімі карыстаўся наш тэнар на сцэне, даходзіла да 2 дзясяткаў. Пакруцім глобус. Жыццёвае падарожжа спадара Міхала праўдападобна пачалося ў Гарадзенскай вобласці. Далей маладзечна, падчас Першай сусветнай вайны эвакуацыя ў Смаленск, потым ваколіцы Барнаула, за ім кітайскі Харбін. З Харбіна пераезд у Мілан. З 1937 года працаваў салістам на варшаўскім радыё. Забейда Суміцкі абавязкова ўключаў у кожнае сваё выступленне народныя песні і вакальныя творы беларускіх кампазітараў. Польскае радыё не прапускала беларускія песні менавіта як беларускія. Яны маглі гучаць толькі пад назвай палескія, рэгіянальныя, народныя. На 39 год было запланаванае турнэ Забейды Суміцкага па Еўропе і Амерыцы. Але з-за вайны ўсё адмянілася. Спявак пераехаў у Прагу, дзе і пражыў да канца жыцця. Да Злучаных Штатаў Забейда Суміцкі так і не дабраўся. Тым не менш, зараз сапраўдны рарытэт, якога да гэтага моманту не існавала ў сеціве. Індзейская песня кахання Ляводаў Мінэтонкі. Мінітонка – гэта возера ў штаце Мінесота, ЗША. Каго яшчэ мы тут сустрэнем? Цэлую пляяду сусветна знаных кампазітараў, звязаных паходжаннем з Беларусі. Берлін, Брубек, Гершвін, Грунберг, Копланд, Сланімскі, Дюк ды іншыя. Але спынімся на Вернані Дюку. Такім псеўданімам свае джазавыя творы і брадвейскія мюзіклы падпісваў Уладзімір Дукельскі. З нашай краінай аўтар звязаны, па-першае, каранямі. Ёсць такая вёска ў Віцебскай вобласці Дукелі. Па-другое, непасрэдным месцам з'яўлення на свет – станцыяй Парафянава, што і зараз у той жа вобласці. Нават застаўся дамок, дзе тэарэтычна сусветна вядомы кампазітар і мог нарадзіцца. Ну і такая дэталька.
Свои листы близким Дукельскі падпісваў «Твой віадук». Праз «і» з кропачкай. Здагадайцеся, чаму. Наступная тэма Дзюка Дукельскага, якая датуецца 1932 годам, стала джазавым стандартам. April in Paris, this is a feeling no one can ever reprieve. Цягнем далей наш ланцужок. Шуму ў Парыжы на пачатку 1938 году нарабіў трубач Эдзі Рознер і ягоная аркестра. Эдзі мог граць на 2 трубах адначасова, валодаў цыркулярным дыханнем, то бок мог цягнуць ноту бясконца доўга, без паўзаў. Настолькі доўга, што ягоныя калегі па сцэне дэманстратыўна пачыналі разгортваць газеты ды гуляць у карты. Поспех у Францыі быў настолькі вялікі, што аркестра Рознера атрымала прапанову запісацца на Каламбіі у парыжскім філіяле знакамітага амерыканскага лэйблу. І, калі ласка, вы пытаеце, якім бокам тут беларуская музыка? Рэзоннае пытанне. Справа ў тым, што ўжо праз год у 1939 Эдзі Рознер уцёк ад гітлераўцаў з акупаванай Варшавы ў Беларусь. Дзеля гэтага, паводле легенды, трубач перапрануўся ў форму нямецкага афіцэра. Амаль праз 30 год ён паўтарыў трук у фільме «Адзін шанец з 1000». Бачыце? Вось той у блакітным строі заслужаны артыст Беларусі, кіраўнік першага дзяржаўнага джазу Эдзі Рознер. Дадам, што ўжо ад савецкіх уладаў у 1947 годзе Рознеру уцячы не атрымалася. Яму прысудзілі 10 год гулагу у Хабараўскім краі ды на Калыме. Ягоная жонка, спявачка Рут Камінская, адбывала пакаранне ў Какчэтаве. На волю Рознер выйшаў год пасля смерці Сталіна ў 1954 годзе. Савецкія ўлады забаранялі яму выступы, але менавіта ягоны бэнд стварыў адну з самых яскравых сцэнаў аднаго з самых папулярных савецкіх фільмаў «Карнавальная ноч». Самому кіраўніку бэнда зняцца ў фільме не дазволілі. Так, выбітных джазменаў у савецкай Беларусі чакаў няпросты лёс. Свой тэрмін у гулагу адбыў і сімвалічны спадкаемца Эдзі Рознера ў Беларусі Барыс Райскі. Дырыжор, кампазітар і мульціінструменталіст Барыс пачаў кар'еру ў кітайскім Харбіне. Магчыма, і з Забейдам Суміцкім там перасякаўся. Але галоўнай справай жыцця стала аркестра беларускае радыё і тэлебачанне, якой Барыс Райскі кіраваў прыкладна 30 год. Музыкі амаль не выходзілі са студыі, каб запісаць усе наяўныя творы айчынных кампазітараў. Перыяд так званай адлігі стаў для аркестры Райскага самым джазавым. Глядзіце, як маэстра грае на вібрафоне. Барыс Райскі прывозіць нас у МРТІ, Менскі радыётэхнічны інстытут, цяпер БДУІР. Тут у 1968 годзе Барыс Іпалітавіч узначаліў журы на першым фестывалі біт-ансамбля ў Менску. Гэта быў першы падобны фэст не толькі ў Менску, не толькі ў Беларусі, але і на абсягах усяго Савецкага Саюзу. Зараз пачуем тэму «13-й маршрут» Яўгена Канавалова з ансамблю «Алгарытмы». Яўгена тады признали наилепшим бит-гитаристом Менску. И так он состоялся. Первый фестиваль бит-ансамблей «Минск-68». Как это говорится, первая ласточка, первый блин. Это зависит от того, куда приведет 13-й маршрут. Мы не суеверны. Будем надеяться, на следующей остановке кому-то выпадет настоящая встреча с музыкой.
Пасля МРТ неафіцыйна абвесцілі радыётэхнічнай кансерваторыяй, бо адсюль выйшла незлічоная колькасць таленавітых гітарыстаў. Услед за Канавалавым, Казлоўскі, Корань, Растопчын, Паўлаў і гэтак далей. То бок рок-н-рол у Беларусі гралі яшчэ да з'яўлення песняроў і тым больш Мроі альбо Уліса. Менавіта з менскага рок-андэграунду і адначасова з этнаграфічных зборнікаў сілкаваліся песняры. Уладзімір Мулявін асабіста прыходзіў на студэнцкія танцы ў рэстарацыі, каб паслухаць маладых музыкаў. Гэтак у склад самага перадавога савецкага ВІА трапілі Барткевіч, Дайнека, Кашапараў ды іншыя. Самы зорны склад. І зноў жа у першай у Савецкім Саюзе рок-оперы, уласнаручна створанай чальцамі ансамблю, Анатоль Кашапараў выканаў адну з галоўных роляў. Мае на ўвазе песню пра долю, на музыку Мулявіна, а словы ўсё таго ж Купалы. Праграма прэзентавалася ў Менскім палацы спорту з аншлягам у траўні 1976 году. Янка Купала і Біг Біт, пісала тады прэса. Публікацыю на кружэлках не дазволілі ўлады. Але застаўся акурат запіс з прэм'еры, які з уласнай ініцыятывы зрабіў Юрый Кондратенко. Дарэчы, флейтыст аркестра Райскага. Песняроўская рок-опера агаломшвае ад самага пралогу. Фолькавыя знаходкі песняроў у 90-х працягнуў гурт «Палац», з якога выйшаў гурт «Крыві», з «Крыві» нарадзіліся Юр'я і Зміцерава і Цюшкевіч. І гэтую генеалогію можна яшчэ доўга працягваць. З сучасных падыходаў да народных песень можаце паслухаць дуэты «Ралля» і «Парус», якія базуюцца ў Менску. А добры беларускі джаз працягвае гучаць і ў Вільні. У тым ліку дзякуючы рэлакаваным з Беларусі ў Літву саксафаністам Рыгору Харанеку і Паўлу Аракеляну. Шкада толькі, што зялёны штраль не захаваўся. Сябры, мы паказалі толькі адзін з тысячаў ланцужкоў, якімі перавязаная такая фенаменальная ды шматмерная з'ява, як беларуская музыка. Напрыклад, гісторыю постпанку можна пракласці ад Бонды 80-х да сённяшніх «Молчат дома». Электроннай музыкай першым з савецкіх кампазітараў усур'ёз заняўся выпускнік Менскай кансерваторыі Вячеслав Вайнберг. А цяпер гэта вялікі і разнастайны сегмент нашай музычнай культуры. Слухалі Беларусь Outside Sound System. З вами была Катя Барушка і цыкл «Пра гэта вам не раскажуць у школе» ад адукацыйнай платформы «Васьміног». Вельмі спадзяемся, мы змаглі перадаць вам кавалачак нашага захаплення беларускай музыкай. Гэта не проста наш скарб, а сапраўдны павербанк. Падзяліцеся, каго з беларускіх музыкаў слухаеце вы, а можа вы і самі у душы музыкі. Дзякуй за вашу увагу, да новых сустрэчаў.